Памятаеш, як мы такія кожны тыдзень будзем выхадзіць, Лабас. Праз першы раз ужо. Ну, у нас увесь час такое. Было вельмі шмат пытанняў, чаму вельмі шмат лаянак у маёй ці не ў маёй мове. Мне вот ведаеш, што падабаецца, ты запікаў мяне, але не запікаю сабе. Я потым пераслухаў, я такі, вельмі шмат. Так. Зразумела. Хочацца адказаць на гэта. Мова падыходзіць не толькі для таго, каб размаўляць на ёй пра літаратуру, та культуру. Але ты заўважыў, як не к месяцу мат у беларускай мове. Да не, мне вельмі добра. Мне ўвогуле не спадабаецца. Я ось на днях паслухаў беларускі рэп. Ады высаціва. Не, ось гэты прям вот рэп. Ось прям гетта, беларуская гетта. Я нарадзіўся на партызанке. Ось штосьці такое, так. На шабанах. І гэта такое лайно. І там мат праз кожнае слово, я такі, больно, але якая добрая мова ў яго. Мат, балюча вельмі. Ладно, я спадзяюся, што будзе крыху больш чыста. Трасянкі? Да, я не ведаю, што я хацеў гэтым сказаць, я ўжо забыў. Вось, усім прывітанне, падкаст першы гікаўскі, хацеў сказаць замяніць расстрэлам, але не. У студыі Вадым, у студыі Лёша. Вітаю. Прывітанне. Слухай, Ілон Маск усё ж такі набыў Твиттер. Вы ў гэта не верылі, але гэта збылося. Вось я не сяжу ў Твиттере. Гэта ў нас ты больш па гэтай сферы. Так, я завёў сабе новы Твиттер некалькі год таму, у мяне было 500 падпісчыкаў, зараз за 20, здаецца. Мабыць, 30, я не ведаю, але вельмі добра. І ось чым пагражае Твиттеру тое, што яго набыў Ілон Маск? Слухай, там такая тэма, я не ведаю. Акрамя таго, што Рагозін адтуль сойдзе. Ён зачыніў свой аккаунт. Быў хлопец, які ў сваім твітары публікаваў, як рухаецца самалёт Ілона Маска. Ілон Маск на яго падаў заяву ў суд і такі, зачыні свой твітар. Ён такі, не, твітар гэта публічная кампанія, і я нічога не буду рабіць. Ілон Маск набывае твітар, робіць яе персанальнай сваёй кампаніяй, то есть гэта больш не адчыненая кампанія, і ён зараз можа яго забаніць. Так што, здаецца, ён патраціў 44 мільярда на тое, каб ніхто не бачыў. Так. Слухай, ну, а ты бачыў, колькі мемаў гэта парадзіла? Так. Таму што яму ўжо предлагалі набыць за 54 мільярда Беларусь. За колькі там за 100 з копейкамі предлагалі набыць Расею. Так я глядзеў, колькі каштуюць у параўнанні з Твиттерам ось расійскія кампаніі. Напрыклад, Газпром каштуе меней, чым Твиттер. Там хіба 20. Ты ж ведаеш, як расейцы мільёнаў называюць Газпром? Рускае наследие. Вось, гордасць. Адчуваеш такое? І гэта вельмі добра, калі ты бачыш, колькі ён каштаваў раней, а раней ён каштаваў там адразу там 35 мільярдаў, потым 20, потым там 14, а зараз, мабыць, 7, і я вось не памятаю колькі, але вось. Так вот, усё дастаянне расійскае можна набыць сабе. Газпром, Нафтагаз, што яшчэ ёсць там? Лукойл нейкі, Роснефть. Я не ведаю, Роснефть, мабыць, яна частка Газпрому, так, але вось уся нафтагазавая вырабка, якая існуе ў Расіі зараз, яе можна набыць менш, чым за 40 мільярдаў. Гэта такі проста ржач. Але Твиттер ніколі не прынасіў грошай, і зараз гэта убытковая кампанія. Так. Чаму ён каштуе як? Таму што ў яго вельмі жывая база, і там вось прадпалагаецца, што далей там можна будзе прадаваць рэкламу. Ці неяк іншая. Пачакай, а хіба ў Твиттері зараз няма рэкламы? Яна ёсць, але манетызацыйная сістэма, якая існуе зараз, яна просто лайно, так. Пагэтаму яны ўводзяць свае падпіскі, яны паглядзелі на OnlyFans, у Твиттері жа вельмі шмат мадэляў OnlyFans, якія праз Твиттер прывлекаюць юзераў на OnlyFans. І яны там выкладаюць таксама нюдсы і так далей. І вось яны хацелі, зараз ужо гэта невядома, яны хацелі сабе зрабіць такую же падпісачную сістэму, як у OnlyFans, і калі ёсць зачынены Твиттер, ты набываеш сабе доступ на, там, напрыклад, за 3 еўра і получаеш частку вот гэтых вот нюцаў ці унікальнага контенту, як это называецца. Я зразумеў.
Гэта вельмі цікава, але вось што чакае Twitter, пакажа толькі час. Реклама агнемёту Ілона Маска. Мабыць, чаму не? Цудоўна. Ці ведаеш, хто падпісаны на Ілона Маска? Таму там якаясьці... Знічка. Так. Чаму не? У Тэсле можна будзе глядзець Твіттер Ілона Маска. Так зараз ужо можна, у Тэсле ёсць прылада Твіттеру. Не, там толькі Ілона Маска. Ведаеш, як у сервісах Мета, ты заўсёды аўтарызуешся праз Facebook, так будзе ва ўсіх сервісах Ілона Маска, там, ты у Тэсле, цябе трэба набыць аккаунт, і ты просто рэгіструешся праз Твиттер. Вельмі зручна, чаму не? Sony адкрыла вакансію кіраўніка ПК кірунку. Sony. Навошта? Калі ПК кірунак увесь у Microsoft. Ну гэта ж не такая навіна, таму што за год таму было, яны паведамілі то, што яны будуць адчыняць ПК кірунак, яны паглядзелі, як працуе ад Xbox, як на Game Pass на ПК, якую ён працуе, яны такія, мы пачалі партыраваць Uncharted і та іншыя гульні, вось зараз мы, мабыць, будзем рабіць падпісачную некую сістэму. Але вось я паглядзеў, якую сістэму зрабілі Sony на PlayStation зараз, і яна ж смактае у Xbox просто за обе. Так. Вось. І мне здаецца, што ўсё гэта такое барахтанне, таму што дзе Sony, дзе Xbox, а дзе Nintendo, а? Мне здаецца, што Sony будзе ўрывацца у ПК мір з хмарнымі сервісамі. Бо зараз толькі ёсць GeForce Now ад NVIDIA. А тое, што ёсць у Sony, не працуе ці працуе як лайно. Таму што я не ведаю, з якімі хмарнымі тэхналогіямі яны будуць урывацца ў гульню, скажем так. Але ведаеш, што цікава? Вось там, напрыклад, God of War паказаў вельмі добрыя продажы. Але ён паказаў гэта вельмі добрая продажа ў Steam. Мабыць, яны просто пабудуюць свой асабісты магазин. Як Epic. Так, таму што ў іх будзе некая крама, якая просто прадае толькі гульні Sony. Яны ж заўсёды развіваліся. І колькі там гэтых гульні будзе 10? З затрымліваннем. Так. Не, ну а што, вось ёсць Epic Games Store. Ён жа калі адчыніўся, там быў Fortnite. І ўсё. А зараз яны такія... Ну ён жа быў як лаунчер увогуле для Fortnite. Так. Вось, а тут, мабыць, яно зараз адчыніцца і будзе, ведаеш, вот Sony та партнёры, якія выпускаюць, вот там Kojima, напрыклад. Яны ж хацелі сабе набыць From Software, якія разрабатываюць Dark Souls та іншае, вось. І, ну, цікава, канешне. Трэба будзе на ўсё гэта паглядзець, але тое, што я бачу зараз, у мяне не ўсяля ніякай надзеі. Мне ўвогуле, ось, Sony пасля The Last of Us першага, яны пачалі ўсе гульні рабіць The Last of Us. Так, і гэта вельмі заўсёды дабівае, таму што мяне не цікавіць экшаны ад трэцяга твара. І вось што не возьме, вось, напрыклад, The Last of Us. Гэта ж Uncharted. Новы Horizon, які ён там Forbidden West. Тое ж самае. Ну вось, яшчэ адзін экшн ад трэцяга твара, дзе ты ныкаешся ў траве. З тымі ж самымі механікамі. Так, і вось, я разумею, гэта вось сістэма, яна вельмі добра працуе, але вось зрабіць нейкі крок у бок, вось, як, напрыклад, гэта зрабілі Microsoft, а яны набылі сабе студыю, якая распрацоўвае Ori and the Blind Forest. І вось, Ori and the Blind Forest гэта вельмі нетипічная Metroidvania. І вось яна вельмі цікавая, яна вельмі прыгожая. Ну, ты нават паглядзі, у Microsoft ёсць Gears of War, ёсць Forza. Ori and the Blind Forest ёсць. Так. У розных напрымках яны працуюць. І гэтую гульню вельмі, ведаеш, так не дакаштоўваюць. Але зараз, калі ты на яе глядзіш, яна ўвогуле ніяк не старыцца. Таму што выйшла Will of the Wisps, я гуляў у Ori and the Blind Forest, і яна вельмі добрая. Таму што калі у вас ёсць час, вот пагуляйце, вельмі цудоўна. І яна лепей, мне здаецца, чым сам Metroid Dread, які выйшаў зараз, які я прайшоў просто за 12 гадзін, больш яго не ўключаў. Я ведаю, што у Metroidзе выйшлі новыя дадаткі. Гэта ўсё цікава, канешне, але іх даже не скачваў. Таму што, ну добра, я іх спампую, але зноў прахадзіць вось у гэта ўсё, таму што я ведаю ўжо ўсе паттерны босаў. Ну, там з'явілася New Game Plus, але гэта не Dark Souls, каб я гэта зноў ці не Diablo. Diablo ў хуткім часе на мабілках з'явіцца? Як Warcraft 3. Ён ужо ёсць.
Так, вось мне цікава, як яны будуць рабіць Warcraft 3 на мабілках. Ой, слухай, пра... Мне здаецца, што гэта будзе гэты, ведаеш, як калі ты ў магазин тэлефону заходзіш у краму, у цябе усе гульні з адной іконкай гэтыя за арушчым тварам. Так. Вось мне здаецца, што там будзе які-небудзь трал, які арэ, і вось гэтае лайно будзе такім. А мне здаецца, гэта будзе, ведаеш, Angry Troll які-небудзь. Ты просто береш твар Сильвана і запускаеш яго, як у Angry Birds. У Ельдрасіл. Разбуры Ангрымар. За майго татку. Памятаеш гэты мем пра тое, што у вас што, мабільнікаў няма? Яны ж выпусцілі Immortal на кампутары. Так, я ведаю. Ён яшчэ выйдзе і на кампутары. І мне здае, вот, мне цікава, а хто ў гэта будзе гуляць? Слухай, ёсць гульня на мабілках, я не памятаю, хіба N7 называецца. Мне здаецца N7, вось. І яна ёсць як на мабілках. Гэта про Mass Effect якая? Не. Як на мабілках, так і на кампе. Вось. І у яе вельмі добры... Так гэта як гэта Impact, як ён там... Геншин Імпакт. Да, Геншин Імпакт. Ён же так само ёсць там. Ты сюды вось гэта вось святое не прыплетай. Я яго ўсё чакаю на Switch. Не, мне здаецца ніколі, таму што вось так Зельду гэта не тое. Ой, ну вось гэты, як яго, Phoenix Rising. Выйшаў же на Switch. Гэта Ubisoft могуць даць адкат і ўсё. Але хто гуляе ў Phoenix? А хто гуляе зараз у трэці Warcraft? Такія ж вось мастадонты. Ой, слухай, гуляюць. Ну, хто? Ты каму зараз пад 30. Таму што, я не ведаю, яны яшчэ адзначылі, калі ты бачыў гэты твіт, што гэта па Warcraft 3 гульня. Тут не World of Warcraft, не проста ў свеце Warcraftу, ці гэта не Hearthstone, а вось іменно асабіста трэці Warcraft. А што можа быць? Ну, яны могуць партыраваць трэці Warcraft на мабілку? Так, здаецца так. Таму што, калі памятаеш, касмічных рэнджераў таксама партыравалі і выйшла не лайняна, але я ўсё роўна не гуляў, таму што не выйшло на Switch. Мне здаецца, былі чуткі пра тое, што World of Warcraft мусіць выйсці на мабілках. Телефоны? Так. Ой, я не ведаю, таму што я не бачу ніякага сцэнарыя, калі бы мне прыйшлося гуляць на мабіле ў World of Warcraft. Навошта мне гэта? Таму што, калі ты памятаеш, там вось ёсць такія класы, на якіх ты гуляеш як на піяніна. Як на піяніна, так. І мне вось здаецца, як гэта рабіць на тэлефоне, гэта ж должно быць там 3-кнопачным, 4-кнопачным ад сілы. Вось, і, ну, я не ведаю, просто усе, вось я зараз по башке катаю, і я не магу спамятаваць ніякай гульні, якая прыйшла з ПК на мабілу, і ёй было б добра. Ну, мы ўсе казалі, ці памятаеш, вось выхадзіў там Макс Пейн, усе казалі, што вау, гэта новы віток гульняй, якія будуць развівацца толькі і распрацоўвацца толькі на мабілы, з'явіцца вельмі шмат тайтлаў, якія, вось хто іх бачыць зараз? Зараз усе мабілкі, якія ёсць, яны выходзяць на свіче, таму што гэта вось ёсць такая свежая крыніца, адкуль ты можаш вось новых падпісантаў узяць і далей распрацоўваць сваю базу. А или я не памятаю. Вось я памятаю только одну гульню, якая прыйшла з мабілаў. Гэта Among Us. І зараз ён там існуе на кансолях, але это онлайне там няма. Просто розныя Brawl Stars і вось усё такое, што... Якія не працуюць зараз, а? Я не ведаю. У Расіі. Мабыць. Я ніколі ў гэта не гуляў, ніколі не бачыў геймплею, таму што не ўваходзіць у мой круг. Я просто аб гэтым даведаўся праз тое, што дзіця Гуфа та Айзы і выкладалі гісторыі, як ён прям плача і такі... Ты памятаеш, хто такі Гуф та Айза? Так. Навошта цябе гэта трэба? Ось іх малы прям такі ведаеш, калі скончыцца вайна, я хочу пагуляць. Ніякіх жаданняў я не строю, не будую на гэта ўсё, таму што... Я хочу паспрабаваць... Я ведаю, на што ў мяне былі падзеі. Ці памятаеш, быў такі Elder Scrolls на мабілы, я не памятаю, Blades? Так. Я памятаю, калі тот Говард гэта паказаў, тады яшчэ
яны аб'явілі гэтым The Elder Scrolls 5 распрацоўку, то, што пачалась. І я, калі ўбачыў, яны такія, мы пачалі рабіць Elder Scrolls на мабілы, там будзе тое. Я ніколі яе не бачыў, але вось абзоры на яе, якія выхадзілі гэта тады, лайно. Так, яно было лайно. Ну гэта ж не прям, як ты кажаш, што яна перайшла з ПК на мабілкі. Гэта асобная ігра. Ну, свет прыйшоў на Special мабілы. for мабілкі. Ну так, Fallout Shelter выйшаў добра. Так, ну, я яго саму маленькую крыху гуляў, у мяне калісьці быў iPod Touch, і на ім быў Fallout Shelter, і ну, я не так, каб сказаць, што я яго гуляў, але, ну, я яго запускаў, і мне было цікава, ты там 20-30 хвілін, тое, што я у яго патыкаўся, але там вельмі шмат донату было і ўсё такога. Вось. Я ведаю, што гэты Elder Scrolls ёсць на Switch. Я ведаю, што я сёння прыйду, паставлю і пагуляю, і на наступным падкасці мы з табой пра гэта паразмаўляем. Яно табе не трэба. А ты спрабаваў? Так, я на мабілкі спрабаваў. І як? Ну гэта лайно. Ну вось і все. Ну, калі у цябе ёсць грошы, якія табе, ну вось некуды. Так, вось, у тэлефон ты іх кідаеш, то добра. Можа, штосьці ў цябе і атрымліваю. А квесты там добрыя ёсць? Не, там усе квесты гэта карыдоркі. Там няма такога кіравання, як ты сабе ўяўляеш, як у TES. Там ёсць пашагавая. Аўтахадзьба якая-небудзь? Не, там нават не так. Там просто, вось, перад табой стаіць вораг, ты яго б'еш. І ён умірае, наступны вораг. Вось. Як нейкі Dungeon Crawler, мне здаецца. Так, вось я так памятаю. Ну, все роўна, я паставлю, пагуляю 20 хвілін, потым лайном закідаю. Я таксама вось учора паспрабаваў, я спампаваў сабе Skyforge. Я пагуляў добра, на свічэ гэта добра, але гэта мабільная мапа, якая перайшла, якую я не ведаю, навошта яе там зрабілі. І потым я яе выдаліў, і потым я паспрабаваў гэты Warframe. Warframe таксама такі, як і на кампе. Ну, Warframe на свічэ вельмі шмат гуляю людзей. Так, але у мяне чуць вокі не выцеклі. На гэта балюча глядзець. Бо там усё ў пікселях. Ну так, там аптымізацыі ніякай, гэта так, выглядае. І нават калі ты хочаш прыцэліцца ў кагосьці, ты не можаш. Там няма гэта гіраскопу. Ось, там толькі ўсё на стіках, і калі вораг далека стаіць ад цябе, ты ў яго не попадзеш. Разумела. Я б хацеў якую-небудзь добрую ММО на Switch. Там ёсць Dauntless. Я яго спрабаваў гуляць, гэта ведаеш такі Monster Hunter на мінімалках. Так. Але ён, ну, ніякай аптымізацыі няма. Ён просто 25-23 фэпаса, і гэта ўсё тармазіць, і правісаць там да 10-15 фэпасаў, і ўсё вельмі лайняна выглядае. Як мы размаўляем. Гэта штосьці з вытворчасці Destroy My Enemy? Не. Гэта я так агучваю пачвар з Ведзьмара. А тым часам прадусеры пачалі працу над 4-м сезонам Ведзьмара. 3 яшчэ не выйшаў, другі быў лайно. Но мне здаецца, што 3 ўжо на фарбоўцы якой-небудзь стаіць. Мне здаецца, сняты. Не, мне здаецца, сцэнар пішуць. Таму што яшчэ ж не пачалі съёмкі 3-го, ці пачалі. Я вось тут 3-го не упэўнены. Мне здаецца, ўжо скончылі, не? Ну, мабыць, і так. Здаецца тое, што Netflix зробіць з гэтага такі атракцыён, як быў зроблены з гульні прэстолаў. Можа быць, але, ну, вось я ўжо казаў аб гэтым у другім падкасту. Уйдзіце ад назвы Ведзьмар. Так, і тады ніякіх праблем не будзе. Будзе добры серыял у вселенной Ведзьмара, але вось не пра Геральта. Я не стамляюся гэта казаць, што паміж кнігамі і серыялам няма ніякіх вось агульных рэчаў, таму што кнігі, яны не пра тое. Яны пра сям'ю, пра вайну, пра тое, як сабе адчуваюць людзі, якія страцілі сваіх бацькоў ці дзяцей. І там вось гэта вельмі тэма страты, пра гэта кнігі. Гульні і серыял, вот серыял дзесьці побач з гульнямі. Ён такі, гэта атракцыён, які проста табе развлекае.
Так, гэта добры вось серыял на вечар, каб сесть паглядзець. Ну як добры. Не, калі ўйсці ад ведзьмара, то вельмі добра. А так, ось калі ты ведаеш першакрыніцу, то гэта лайно. А так, чаму не? Паглядзець, як якісьці мужик рубіць пачвар, гэта цудоўна. Я ўчора размаўляў з дзяўчынкай, якая такая: я толькі дачытала апошнюю кнігу ведзьмара, і вось я не ведаю, а дзесьці там серыял. Я чакала, вось яна чакала то, што Цыры і Геральт гэта пара. Разумееш? Цыры? Так. Яна такая: ну вось, яны ж так друг на друга глядзяць. Яны ж, ну вось бачна, што так, ў іх будзе любоў. Нават па серыялу гэта не бачна. Нават па серыялу яны кажуць, што гэта яго судьба. Але яна, у яе такі аргумент, то што вось, як яна на яго глядзіць, гэта каханне. Я такой: не, гэта не пра гэтае. Калі ласка, давайте без гэтага. Гэта не пра інцэст. Застаўце гэта для порнхаба. Я не ведаю, мне здаецца, што іх ўжо... Чым першы сезон у іх нічога лепш не атрымаецца. Таму што яны суюць філеры ва ўсе бакі. І мне здаецца, просто ведаеш, і трэці сезон ён будзе пра тое, што яны 3 серыі сюжэта пакажуць, а потым будуць філеры, і ведзьмар гэта новы Наруто ў гэтым плане. Герой такі: о, джутсу! А Цыры будзе бегаць за нейкай Хінатай. Ой, не Хінатай, Сакурай. За Сакурай. Да, так. Ой, слухай, а Цыры ж у гульнях зрабілі лесбіянкай. Нічога супраць не маю, мне ўвогуле похер, але вось яны ж гэтую тэму, я вось упэўнены, яны гэтую тэму будуць сасаць як проста, як з рога ізабілія. Паглядзім, як будзе. Але мне здаецца так, бо зараз тренд ідзе на ўсё гэта. Нават Ілон Маск адказаў Netflix, чаму іх упалі гэтыя акцыі. Так. А што? Я не ведаю. Ён адказаў, што трэба рабіць добрае кіно, каб не... А не толькі павестку. Так, а не лізаць дупу ўсім, каму такі гэта мажліва. Вось усёй гэтай павесткі я нічога супраць не маю, у мяне ніякіх праблемаў з гэтым не. Але калі гэта зроблена добра. Калі гэта цікава глядзець, тады ніякіх праблемаў. А калі ў цябе вось як зрабілі калесо часу, здаецца так, і там же толькі павестка, там больш нічога няма. Ты глядзіш на гэта і такі: а, добра, вы выкінулі ўсё то добрае, што было ў кнігі. То есть вось тыя рэчы, што там ёсць вельмі шмат нацыянальнасцяў, вельмі шмат розных культурных асаблівасцей, і зрабілі мешаніну з усяго гэтага. Вы зрабілі там у вёсцы мульцікультурнасць. Добра, раскрывайце тады неяк інакш. Але не, яны пытаюцца браць гэта ўсё з кнігі, адаптыраваць, і яно не выходзе. Яны такі: цікава, а чаму это сезон не стреляе? Чаму яго носяць просто на дупе, як я не ведаю што. І гэта прадлівае. Ты ведаеш, што вось калесо прадлілі на 2 ці на 3 сезона адразу. Таму што Amazon вельмі шмат грошаў у гэта ўсё ўклаў, каб гэта зачыняць. Вось мне здаецца, што з ведзьмаром тое ж самае будзе. Таму што та же самая гульня престолаў, насамрэч яна ж скатывалася ад сезона к сезону. Нічога добрага з ёй не прыходзіла. Наколькі я ведаю, то апошнія 2 сезоны хіба, мне здаецца, ввогуле не па крыніцы. Ну, там крыніцы няма ніякай, таму што не дапісаны кнігі. Так. Ён ім распавёў сваю канцоўку, і яны вось даснялі па ёй. Мне здаецца, што калі крыніца выйдзе, тады будзе лепей. Але калі яны яшчэ выйдуць, там 2025 год, і яны надрукавалі. Павестка была добра паказана ў палавым выхаванні. Так, мне тут таксама вельмі гэта спадабалось, таму што калі ты бачыце, там ёсць вельмі добрая лінія кахання. І праз гэта, калі ты наблюдаеш павестку, ўсё добра, ніякіх праблемаў, ніякіх пытанняў гэтаму няма. Таму што просто добра, вось па-чалавечы, добра, і ўсё. Ты ж бачыў то, што слілі экранкі тызера Аватару, і я паглядзеў некалькі разоў і такі: гэта фільм пра сёрфінг? Ці што? Ён просто, адсотак 50-60 гэтага трэйлеру, ён просто плавае з рознымі кітамі, з розным такім на сваёй гэтай пачвары плыве, як на сёрфе. Такі: добра, а Кіану Рывз будзе? Быў мультфільм пра пінгвінаў і сёрфінг.
Не бачу ніколі. Мне здаецца, будзе штосьці такое. Але ўвогуле я не разумею гэтага хайпу вакол аватару. Таму што калі аватар з'явіўся, гэта быў прарыў у 3D кіно. Зараз кожны фільм такі, як аватар. А тады, калі ён з'явіўся, гэта было вау. Тое, што яны пакажуць зараз, што б яны там не паказалі, які б добры сюжэт не быў, тыя завышаныя чаканні, якія існуюць зараз, яны проста яго згубяць. Я не ведаю, мне здаецца, што каб ён не пайшоў на дно, ім трэба, каб гэта дрэва падладнялася да гледачоў само. Вось тады ўсе такі вау. Ці як у завадным апельсіне, ім просто в вочы расплюшчвалі. Залівалі туды кроплі. Такі, глядзіце, гэта цудоўна. Але вось моя маці нават зараз вельмі чакае гэтага аватара. Я ёй кідаю усе экранкі, якія зліваюць, усе скриншоты. Яна такая, так, пойду ў кіно. Я такі, калі сольюць потым, тады і пагляджу. Я яго, мне здаецца, праз 2 гады паглядзеў пасля таго, як ён выйшаў. Я залез на торрент, такі гляджу, ага, адна важыць 44 гігабайту, другая 3. Ну, зразумела, 3 спампаваць. І, ну, я паглядзеў, гэта ж... Покахонтас? Покахонтас, так, вось, гэта Покахонтас. Так, намаляваны ён добра. Ну, гэта будзе яшчэ адзін атракцыён малюнкаў, на якіх то, о, прыгожа, о, цікава. Так. Мне здаецца, што там ніякага такога вельмі неверагоднага сюжэту нельга чакаць. Як я не чакаў там ні Бэтмена, нічога такога іншага. Я не чакаў і Чалавека-паука, але калі я паглядзеў. Чалавек-паук я таксама, калі паглядзеў, я такі для аднаго разу, калі ты гэта глядзіш адзін раз, гэта вельмі добра. Гэта вось ты садзішся і цябе проста вось так вот з лайна ў малако. Так, як того козліка. Але учора я паглядзеў Бэтмена. І як? Як дэтэктыў гэта добрае кіно. Але як Бэтмен, ну вось, ён цудоўна намаляваны. Там вельмі добрыя колеры. Бо мне нават прыйшлося гэтую яркасць на ўсю на кампе выкручваць. Бо там усё вельмі цёмна, вельмі. А ведаеш чаму? Таму што графла вельмі шмат не завезлі, трэба здымаць вось. О, гэта Бэтмен. Там увогуле... Я Бэтмен. Там графла як такога ўвогуле няма. Так скажу. Гэта любоўная лінія паміж Бэтменам та жанчынай-кошкай. Гэта лайно нейкае, якое... Там ёсць лінія кахання паміж Бэтменам і жанчынай-кошкай? Так, але... Спойлер-алёрт. Так што... Дані Девіта быў? Я просто тады... Ты мужик, які гуляў гэтага пінгвіна у старым Бэтмене. Не, быў другі мужик, вось за пінгвіна асобны рэспект. Бо як персанаж ён атрымаўся вельмі добра. Ведаеш, у ўсіх фільмах пра Бэтмена пінгвін гэта такі злодзей. А вось гэтым Бэтмене, ты не ведаеш, як да яго адносіцца. Вось, ён нібы і злодзей, але ён і такі, справядлівы. І гэта вельмі цікава. Але Роберт Паттінсон на роль Бэтмена, я пасля 3 гадзін гэтага фільму я стаў дэд-інсайдам. Вось, ты глядзіш Бэтмена, так, як Бэтмен, вось, Бэтмен вельмі добра. Маўчыць, такі сур'ёзны ўвесь час, справядлівы. Як Роберт Паттінсон ніколі не выказвае ніякіх эмоцый. Так. Але калі ён здымае маску, гэта не Брус Уэйн, гэта ўсё яшчэ Бэтмен. Бо ён таксама такі пануры, такі, як трэба справядлівасць. Дай дэтанатар. Так. Кажы, Дэвін, дай дэтанатар. Матывы злодзея галоўнага. Галоўны злодзей там гэта загадавік. У яго вельмі, ніякіх матываў. Матывы ёсць адразу, але потом матывы ў канцы проста ідуць па шмоньке. Вось, увага, спойлер. Пералісніце на хвіліну. Так, яго галоўная матывацыя ў тым, каб знішчыць карупцыю у Готэме. Ён убівае ўсіх карупцыянераў, якія звязаны з праўленнем, але ў канцы ён взрывае 7 бомб па гораду і ён топіць увесь горад. І таксама... Няма людзей, няма карупцыі. Таксама яго паслядоўнікі, яны прыходзяць на тое месца, дзе больш людзей, та пачынаюць іх страляць. Усіх.
без разбору. І матывацыя галоўнага зладзея, яна просто... У гэтым плане быў вельмі добры Джокер, таму што ў Джокера, калі памятаеш, у фільмах Нолана, яму не трэба было ніякай матывацыі. Джокер — гэта Джокер, і ён так, такі... ён паехаўшы. Бачыш, алоўк? Няма алоўка. І вось мне было цікава толькі астатні паўгадзіны, мне здаецца. 2,5 гадзіны я просто глядзеў дэтэктыў пра тое, як мужик у масцы бегае туды-сюды. І такі: Альфред, я не хочу быць як мой бацька, я хочу за яго памсціць. А потым такі: Альфред, мой бацька злыдзень. А што з гумаром там? Яго няма. Няма? Ввогуле. Мне просто здавалася, што яны з гэтага зробяць Марвел, і ведаеш, такі цёмны, натужны Бэтмен, і там просто жарты. Мне здаецца нават, што у Бэтмена, вось як персонажа Бэтмена, было больш слоў за ўсё экранны час, чым у Бруса Уэйна. Вельмі цяжкі фільм. Было жаданне яго выключыць 10 на паловін. Мне так з Uncharted было ўчора. Я ўчора попытаўся паглядзець Uncharted. Праз 20 хвілін такі: не, дзякуй. А я паглядзеў. Як? Мне спадобалось. Ведаеш, гэта фільм на вечар. Вось сесть, нічога ад яго не чакаць. Калі б я гуляў у Uncharted, я б зразумеў шмат адсылак, але я там так парочку бачу. Я просто гэтага хлопца, як Нейтана Дрейка, не ўспрымаю. Вось у тым-то і праблема, што Том Холланд нават у Uncharted гэта Чалавек-паук. Ён Том Хохланд. Так. Ён усё яшчэ мною ўспрымаецца як Чалавек-паук. Вось. Але вось калі я бачу яго просто як Чалавека-паука, просто ў фільмах, мне добра, таму што вось ён такі, ён пацанчык. Ён, добра. Такі з раёну, добры сусед. Мне вось падобалася, што ў астатняй частцы Паука ён адышоў ад гэтай ролі дзіця, якое вісіць на шыі Тоні Старка. Ён стаў самастойным. Ён яшчэ і страціў там цёцю Мэй. Так. І ён крыху просто... Ку-ку. Так. Але вось мне здаецца, што калі я другі раз буду глядзець, а мабыць праз год я буду глядзець другі раз, мне здаецца, што ніякіх матывацый і нічога іншага я там не ўгляджу, таму што усе сюжэтныя вось гэтыя звароты, яны просто высасаны з пальца. Таму што я калі глядзеў, я такі: што вы робіце? Я глядзеў яго другі раз вось тым тыдню, і я такі: а навошта ты гэта зрабіў, калі б ты мог гэтага не рабіць? Нават вось прыклад маленькі. Чалавек-пясок. Ён такі: так, я хочу павярнуцца да хаты, каб сустрэць сваю дачку, каб усё у нас было добра. Усе пачынаюць драку з Чалавекам-пауком, і ён таксама. Чаму? А мне больш ведаеш, што калі ён тэлепартыраваў гэтага электрычнага чувака, ён мог жа проста ему сказаць: ведаеш што, цябе зараз перанесе к нам на базу, там ёсць хлопец та дзяўчыны, якая могуць дапамагчы, які там ёсць доктор Стрэндж, які можа дапамагчы, і так далей. То есть не трэба было ім казаць пра тое, што там яны падохнуць, і навошта ім было даваць гэтую матывацыю? Не, я пра потым кажу. Яны гэта самі зрабілі. Калі ты не памятаеш, то калі ўсіх іх адлавілі, яны пачалі, злодзеі пачалі друг другу распавядаць аб тым, як хто памер. Так. Яны такія: ага, калі мы павернемся, мы адразу памрэм. Але доктор Стрэндж мог сказаць такі: не, вы не памрэце, я маг. Хо! І ўсё. Гэта так. Праблемы няма. Так. А яны ему такі: дакажы, ён такі партал адчыняе, і ўсё. І як павярнуўся доктор Стрэндж, ён жа просто, яго ж не было большую частку фільма, а потым такі: я выбраўся. Не, ён жа павярнуўся, калі гэты сябар Чалавека-паука адчыніў партал. І ён адчыніў партал да яго, і ён такі: ах ты, гніда. Лішча бацькоўскага. Гэтая праблема таго, што я глядзеў яго аднім вокам, таму што мне вельмі цяжка вытрымаць, просто ён ідзе 3 гадзіны, і за 3 гадзіны вельмі цяжка вытрымаць, калі ты не ў кінотэатры, просто дома перад тэлевізарам, просто сядзець і глядзець гэта ўсё, таму што вельмі шмат фан-сервісу, вельмі шмат візуальнага шуму. Я не ведаю, ён мяне просто не трымае так моцна, як мог бы. Дзякуем вам, што слухалі нас. Подписывайтесь на нас у нашай суполкі ў Тэлеграме, якая ёсць і ў якой больш чым 500 чалавек ужо. Ще услышимся.